Што гучнейшае, словы пра патрэбу міру альбо стрэлы на фронце і ракетныя ўдары па мірных жыхарах. Перамовы напярэдадні сустрэчы ў Будапешце і магчымая сустрэча Зяленскай і Лукашэнкі. Не шарахацца і не панікаваць. Чыноўнікі даюць парады беларусам, што рабіць са сваімі ашчаджэннямі. Паверым? Тым часам бюджэт на наступны год зноўку будзе з дэфіцытам, то бок жыць будзем у пазыку. Вось толькі хто тую пазыку будзе вяртаць? Можа, чыноўнікі? Панядзелак, 20 кастрычніка, 19 гадзіна, аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Старшыня КДБ Іван Церцель кажа пра магчымыя перамовы Александра Лукашэнкі і Владзіміра Зяленскага і даводзіць, што афіцыйная Беларусь надта ж хоча стабілізацыі ў рэгіёне. Тым часам Пуцін і Трамп рыхтуюцца да сустрэчы ў Будапешце. Зяленскі ўжо выказаўся, што хоць вынік гэтай сустрэчы можа быць не найлепшы для Ўкраіны, але ні пры якіх умовах не збіраецца саступаць зямлю агрэсару. Тэму працягне Уладзіслаў Корсак. Украіна не збіраецца адступаць з Донбасу і кропка. Гэтак Владзімір Зяленскі адрэагаваў на адпаведныя публікацыі ў амерыканскіх СМІ. У выданні «Washington Post» з'явілася інфармацыя, што падчас апошніх перамоваў у Белым доме менавіта да поўнай перадачы Донецкай вобласці Расіі схіляў украінскага прэзідэнта Дональд Трамп. Киев не готов обсуждать и не будет обсуждать закрепление результатов агрессии со стороны России. Но, собственно говоря, и только что Дональд Трамп это подтвердил, сказав, что нет, мы никогда не обсуждали передачу России и закрепление за Россией тех территорий, которые она захватила. Тым часам Вашынгтон і Масква рыхтуюцца да перамоваў Трампа і Пуціна ў Будапешце. Перад імі плануюць правесці шэраг папярэдніх сустрэчаў на ніжэйшых узроўнях. Пра тое, што адпаведная сустрэча ўвогуле плануецца, стала вядома пасля тэлефоннай размовы Пуціна і Трампа на мінулым тыдні. Путин маневрирует, пытаясь просто сохранить линию переговоров дальше любой ценой. Звонок Путина Трампу, он, так сказать, многоцелевой. С одной стороны, он продолжает подвешивать Трампа в надежде на возможное прекращение огня, что было бы очень важно для Дональда Трампа, если бы это состоялось. С другой рукой, Путин раскалывает Соединенные Штаты и Евросоюз, и, собственно, и раскалывает и НАТО. Паводле эксперта, Путин таким чынам яшчэ і адаптуе расейцаў да думкі, што спыненне агню ўсё ж магчымае, бо фронт у тупіку. Выданне «Экономіст» падлічыла, калі актуальны тэмп прасоўвання расійскіх войскаў ва ўкраіне захаваецца, расейцам спатрэбіцца як мінімум яшчэ 5 гадоў, каб цалкам акупаваць хаця б часткова занятыя імі цяпер 4 украінскія вобласці. У сваю чаргу ў Менску загаварылі пра неабходнасць кансэнсусу і стабілізацыі сітуацыі ў рэгіёне. Тэзу пра тое, што Беларусь вядзе працу дзеля арганізацыі размовы Лукашэнкі з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зяленскім, агучыў старшыня КДБ Іван Церцель. На мінулым тыдні сам Лукашенко казаў, што чакае вялікай угоды з Трампам. Агенцтва Reuters жа распавяло, што амбасадар Беларусі ў Ватыкане Юрый Амбразевіч шукае магчымасцяў дамовіцца з еўрапейскімі прадстаўнікамі. Найпершы рэжым цікавіць санкцыйная палёгка для калійнай галіны. Адна з мэтаў Менску у адносінах не толькі са Злучанымі Штатамі, а ввогуле з Еўропай – это змягчэнне ці зняццё в ідэале ўсіх санкцыяў, ну, а большая частка санкцыяў еўрапейскія. І таму адных Злучаных Штатаў тут недастаткова, і таму крокі робяцца в самых розных накірунках. Беларускі бок, безумоўна, ставіць у вядомасць Маскву, прынамсі, пра некаторыя планы, крокі і вынікі такіх перамоваў з Захадам, дадае Юрый Дракахруст. У ідэале ж у Менску хацелі б збалансаваць вельмі моцную і небяспечную, у тым ліку і для самого рэжыму, залежнасць ад Расіі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Каля 4,5 мільярдаў рублёў гэткі дэфіцыт бюджэту плануе ўрад на наступны год. Пра гэта паведаміў міністр фінансаў Юрый Сільверстраў. Прычынаю магчымага дэфіцыту ён назваў тое, што ад супрацы з Беларусю адмовіліся міжнародныя фінансавыя
арганізацыі. Цяпер вонкавае фінансаванне Беларусь атрымлівае в асноўным з Расіі. Сродкі ж міжнародных фінансавых арганізацый перасталі паступаць у бюджэт у сувязі з палітычным крызісам 2020 года. Раней грошы са структураў еўразвязу перыядычна паступалі ў Беларусь у межах праграмы «Усходняе партнёрства». Гэтак у 2019-м Еўрапейскі інвестыцыйны банк даў Беларусі 2 крэдыты агульнаю сумаю 177 мільёнаў еўраў на развіццё інфраструктуры, транспартных і водагаспадарчых паслугаў. Усесветны дзень статыстыкі, які штогод адзначаецца 20 кастрычніка, Белстат дапоўніў свежымі звесткамі пра тэмпы будавання жытла ў нашай краіне. Рапартуецца, што ў верасні ў Беларусі ўзвялі рэкордныя за 2025 год больш як 7 тысяч кватэраў. Аднак ёсць лічбы, якія Белстат не гатовы паказваць ані ў святочны, ані ў які іншы дзень. Якія менавіта апавядзем у наступным матэрыяле. Кітай губляе інтарэс да беларускага калію. У верасні яго імпарт у Паднябесную працягнуў скарачацца ў вартасным выражэнні. Зніжэнне адбылося амаль утрая ў параўнанні з леташнім вераснем да 30 мільёнаў долараў. Гэта вынікае са звестак мытнай статыстыкі КНР, заўважыла выданне Reform.News. Насамрэч Кітай хоча казаць, што вы ідзеце не туды. І гэтае не туды скажем так, реалізуецца праз тую сістэму санкцыяў, якая існуе на беларускі калій, а гэта, у сваю чаргу, уплывае на лагістыку. Прагноз жа для паставак беларускага калію ў Кітай застаецца досыць песімістычным, мяркуе эксперт. Пры тым, што Беларусь вымушана дэмпінгаваць, то бок зніжаць цэны на калій, гэта ўрэшце прыйдзе проста да таго моманту, калі гэта будзе невыгадна прадаваць. А канкуренты ўмацоўваюцца. Канкуренты, у першую чаргу, гэта Расія і Канада. Ім зручней, безумоўна, трапляць на кітайскі рынок. Кітай апошнія гады набывае ўсё менш беларускіх тавараў. Калі ў 2023-м імпарт у Паднябесную складаў амаль 2 мільярды долараў, то за сёлетнія першыя 8 месяцаў толькі мільярд. Ёсць праблемы са збытам і на іншых рынках. И съежился фактически наш основной российский рынок. Сёлета са студзеня да жніўня, паводле звестак Белстату, агульны экспарт тавараў склаў 26 мільярдаў долараў, а гэта на 2,5% менш, чым за аналагічны леташні перыяд. Теряем там, где, казалось бы, должны зарабатывать на наших флагманских товарах. Тракторы, автомобили, комбайны, краски, шины, ну и сливочном масле. Больш тавараў Беларусь купляе за мяжою. Сёлета за 8 месяцаў адмоўнае сальда дасягнула амаль 3 мільярдаў 800 мільёнаў долараў. Ірына Юрыва, Белсат. Долар США, еўра і юань падаражэлі на сённяшніх гандляваннях беларускай валютна-фондавай біржы. А вось расійскі рубель, наадварот, патаннеў. Кіраўнік жа Нацбанку Роман Галоўченка параіў беларусам прытрымаць амерыканскую валюту, хоць раней сам жа акурат заахвочваў здаваць яе і ўкладацца ў рублёвыя дэпазіты. Што адбываецца? Чаму змянілася рыторыка? Высвятляла Ірына Дарафейчук. Прытрымаць тую валюту, што ёсць, і дыверсіфікаваць свае ашчаджэнні. Такую параду беларусам ад свайго кіраўніка Романа Галоўчанкі апублікаваў Нацбанк. Если у вас есть доллары, хотя я всем советовал от них избавляться, ну, надо поддержать, потому что геополитическая ситуация очень много влияет на курс доллара, поэтому его отношение к евро, пара евро-доллар, чувствительно. Праз умацаванне расійскага рубля, з якім беларускі моцна звязаны, з пачатку года айчынная валюта умацавалася ў дачыненні долара на 14%. Рыторыку Галоўчанкі эканамістка Настасья Лузгіна звязвае сярод іншага з падаражэннем праз гэта беларускага экспарту, прадаванага за долары. В этом случае белорусские товары становятся менее конкурентоспособны, потому инфляция в Беларуси, мы знаем какая, да, то есть она не низкая, там на уровне 7% годовых, в то время как там к доллару произошло серьезное укрепление. Ці чакаць цяпер рэзкіх скачкоў на валютным рынку? Возможно, некоторое снижение российского рубля к доллару США в связи с тем, что там в России растет импорт, да, то есть изменяется там соотношение спроса и предложения. И это же в меньшей степени уже этот тренд, он будет, скорее всего, повторяться. Мы увидим по отношению белорусский рубль к доллару.
Беларусы ж 7-й месяц запар здаюць валюты больш, чым набываюць. Каб зменшыць рызыкі і магчымыя страты, эканамістка, як зрэшты і Галоўчанка, рэкамендуе дыверсіфікаваць ашчаджэнні, захоўваць іх у розных валютах. Ірына Дарафійчук, Белсат. Базу людзей, якія рабілі даносы ў КДБ цягам апошніх некалькіх гадоў, атрымалі кіберпартызаны. У спісе каля 2000 прозвішчаў. Гэтыя асобы супрацоўнічалі з камітэтам у розных справах, не толькі палітычных. Выкладаць базу ў агульны доступ кіберпартызаны не будуць, каб абараніць свае крыніцы, але абяцаюць самастойна выкрываць агентаў КДБ. Другая база, што трапіла ў рукі кіберпартызанаў, гэта спіс былых і цяперашніх працаўнікоў КДБ. Усяго ў базе каля 4500 прозвішчаў. Гэтая база ўжо стала публічнаю, і кожны ахвотнік можа праз тэлеграм-бот «Вока змагара» спраўдзіць любое імя і прозвішча на датычнасць да камітэту. Пасля дзёрзкага абрабавання люр застаецца закрытым. На сайце Парыжскага музею спачатку было паведамленне пра частковае аднаўленне працы ўстановы 20 кастрычніка. Аднак затым яго кіраўніцтва зняпраўдзіла гэтую інфармацыю. Рабаванне адбылося 19 кастрычніка ў галерэі «Апалона». Там захоўваецца каралеўская калекцыя каштоўнасцяў. Менш чым за 7 хвілінаў зламыснікі ўзламалі 2 браніраваныя вітрыны і выкралі 8 унікальных экспанатаў. Гэта дыядэмы, завушніцы з сапфіру, смарагдавыя каралі ды іншыя. Уцякаючы, зламыснікі згубілі аздобленую дыяментамі карону імператрыцы Еўгеніі. У рабаванні музею парыжская пракуратура падазрае 4 чалавек. У Люўры нядаўна укаранілі новую сістэму бяспекі, але яе эфектыўнасць цяпер пад пытаннем. Насколько мне известно, Лувр уже несколько лет просил деньги на усиление безопасности. Дело в том, что это же такая гонка, да, там преступники придумывают новые технологии для того, чтобы украсть. В ответ, значит, security придумывает новые технологии, чтобы защищать. Но, видимо, инерция была такова, что в новые музеи вот эти новые технологии приходят, а в старый, не сразу. Да, и я думаю, что это, конечно, если музей действительно докажет, что он просил у министерства деньги на обновление системы безопасности, а министерство не давало, то это укор правительству Франции. І наўздагон цікавостка. Маем для вас эксклюзіўнае відэа Белсату. На гэтых кадрах, які вы зараз пабачыце, экспанаты ў галерэі «Апалона» яшчэ на сваіх месцах. Відэа здымаў журналіст Белсату для прыватнага ўжытку. Людзі ў Беларусі несвабодныя нават на волі. Пра гэта распавёў былы палітвязень і старшыня зліквідаванай аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў у часе прэс-канферэнцыі, якая адбылася сёння ў Брусэлі. Пра прычыны свайго ад'езду з Беларусі Казлоў распавёў нашаму карэспандэнту перад канферэнцыяй. Ты вынужден постоянно приходить в милицию, отмечаться. Ты видишь и знаешь о том, что приходят сотрудники, проводят разведопрос, опрашивают соседи, постоянно следят, прослушивают твой телефон. То есть ты постоянно под колпаком, и ты чувствуешь, что любое движение, которое они сочтут опасным для тебя, ты отправишься, в моей ситуации уже в 3-й раз за решетку. Вот этим вызвано то, что я покинул Беларусь. Хотя мне очень грустно, и я верю в то, что я вернусь туда. Уладкавацца на нармальную працу былому палітвязню ў Беларусі таксама немагчыма, кажа Казлоў. Ён сам і людзі вакол яго ў Беларусі няспынна адчувалі небяспеку. Рэжым Лукашэнкі пакараў Мікалая Казлова з палітычных прычынаў двойчы. Спачатку на 3 месяцы арышту за раскрыццё звестак следства ў справе каардынацыйнай рады, а пасля на 2,5 года калоніі за ўдзел у Менскім маршы Новай Беларусі ў 2020 годзе. Казлоў цалкам адбыў свой тэрмін і летась у лістападзе выйшаў на волю.
Незвычайная гісторыя вакол футбольнага клубу «Нёман» пасля яго ўдалага выступу на міжнароднай арэне. Каманда ў лізе канферэнцыяў зарабіла буйную суму, амаль 1,5 мільёна еўраў. Паводле выдання «Трыбуна», калі гаворка зайшла пра выплату прэміяльных, размова з мясцовымі чыноўнікамі выйшла далёка па-за межы фармальных падзяк. Улетку Нёман гучна заявіў пра сябе ў Еўропе, дайшоў да плэй-офф кваліфікацыі лігі канферэнцыяў, дзе саступіў іспанскаму клубу «Райо Валлекана». Гэта быў найлепшы вынік сярод беларускіх клубаў у леташняй кампаніі. За гэты еўракубкавы шлях УЕФА пералічыў на рахунак клубу 1 мільён 450 тысяч еўро. Менавіта гэтыя грошы і сталіся прычынаю разладу. Кіраўнік вобласці Юрый Караеў разам з іншымі чыноўнікамі прыехаў у клуб падзякаваць камандзе. Футбалісты, ў сваю чаргу, папрасілі павялічыць прэміяльныя за еўракубкі. Па дамоўленасці ім абяцалі прыблізна 250 тысяч еўраў на ўсю каманду і трэнерскі штаб. Гульцы вырашылі, што пры заробленай суме амаль 1,5 мільёна еўраў іхныя заслугі ацэненыя занадта сціпла. Аднак адказ чыноўнікаў быў жорсткі. Як апавядаюць крыніцы парталу «Трыбуна», просьбу адкінулі. Спартоўцы ў адказ не сталі маўчаць, і размова атрымалася далёка недыпламатычная. Абяцаныя грошы футбалістам хутчэй за ўсё будуць выплачаныя, але пра павышэнне можна забыць. Магчыма, праз гэта Нёман страціў матывацыю і пасыпаўся ў чэмпіянаце Беларусі. У турнірнай табліцы за 6 тураў да фінішу першынства гарадзенцы займаюць пакуль толькі 8-й радок. Ярослав Стешик, Павел Олейников, Белсат. На зямлі дэфіцыт пітной вады. Вядомы факт. Але ў Беларусі, відаць, праблемы няма. Жыхар вёскі Больцішкі, што пад Воранова, паказаў у сацыяльных сетках новую мясцовую славутасць, ды назваў яе крыніцаю безгаспадарання. Колькі ж вады мы трацім, ніхто не лічыў. Жывем у год добраўпарадкавання і ў пяцігодку якасці, а ў выніку няма ні таго, ні гэтага. Без каментара. Живой родник из-под асфальта, деревня Больтишки. Ремонтируют его, наверное, раз 20-й. Завтра вновь приедут. Вода идет, идет, идет. Вот так. Раз в месяц стабильно приезжает ремонтировать. О. И потекла, аж у озера. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну а інфармацыйны вечар, зразумела, що працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат, якую сёння мы правядзем разам з Анастасіяй Русецкай. Гаспадарства. Сёння разбярем, чаму кіраўнік Нацбанку Роман Галоўчанка раіць беларусам прытрымаць долары. І на што абвесціла збор ініцыятыва Белпол. Госці Александр Кнырович і Владимир Жыгар. Ну, вядома ж, гаспадарства таксама можна далучацца да нашага эфіру. Праз секунду распавяду, як. Не адкрыю Амерыкі, усе нашы глядачкі, якія глядзяць даўно Белсат, ведаюць, што калі стрым, то заўсёды можна паўдзельнічаць у нашай апытанцы, дзе, а на Белсаце галасаваць можна, і вашыя галасы лічацца папросту ў онлайн-рэжыме. Сённяшняя апытанка – гэта будзе адна з тэмаў нашых размоваў, крыху пазней у эфіры. Ну а ўласна апытанка, што вы робіце, гаспадарства, са сваімі ашчаджэннямі? Шарахаюся, панікую, купляю долары, ёсць такі варыянт, ёсць іншы, ўсё трымаю ў рублях. Канвертую ў крыптавалюту, бадай такі самы модны варыянт. І яшчэ, якія ашчаджэнні, тут, ну, хоць бы выжыць неяк. Гаспадарства,
Галасуйце. Галасуйце, нагадваю, што гэта ананімнае галасаванне, таму бяспечнае, і ў размове, якая будзе яшчэ ў нашым эфіры, патлумачым, адкуль словы шарахаюся і панікую, бо гэта цытата чыноўніка. Ну, а пакуль што да першай нашай тэмы. Беларускі завод дапамагае Расіі забіваць украінцаў. Гаворка пра філіял «Цэнтр-5» навукова-вытворчага аб'яднання «Цэнтр», што ў Менску. Паводле арганізацыі «Белпол», завод паставіў Расіі абсталяванне для вытворчасці снарадаў. Гаворка пра канвееры закупорвання, раскупорвання і 4 перакладальнікі, вузлы для апрацоўвання і перамяшчэння снарадаў. Абсталяванне прызначанае для лініі, што працуе з артылерыйскімі снарадамі калібру 152 мм і галоўнымі часткамі рэактыўных снарадаў 9М22У калібру 122 мм. Атрымальнікам значыцца навукова-вытворчая кампанія «Высокія тэхналогіі» ў Саратаве. Абсталяванне было перададзена ў пачатку верасня. Лінія абяцае магутнасці да 180 тысяч снарадаў на год. Як адзначае Белпол, продаж такога абсталявання гэта не толькі экспарт металу і станкоў. Гаворка ідзе пра тэхналагічныя дэталі, якія павялічваюць хуткасць і аб'ёмы выпуску боепрыпасаў. Для Расіі гэта азначае рост вытворчых магутнасцяў. Для Беларусі яшчэ адна сувязь эканомікі з расійскай вайсковай прамысловасцю. І ўжо цяпер з намі на сувязі прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Уладзімір Жыгар. Спадар Уладзімір, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечер. Спасибо, что пригласили. Маем у спісе тых беларускіх прадпрыемстваў, якія дапамагаюць Расіі весці вайну супраць Украіны, чарговую назву НПА «Цэнтр». А колькі ўсяго ў гэтым спісе вы маеце ўжо? Список на самом деле очень большой. Увы, по той информации, которая имеется в распоряжении Белпол, с той информацией, которой мы работаем, это уже более 500 белорусских предприятий, то есть и государственных, и частных, которые работают над выполнением гособоронзаказа России, которые помогают обходить санкции как в отношении предприятий Беларуси, так и каких-то предприятий, находящихся на территории России. Мы во многих своих расследованиях, во многих материалах показывали и показываем эти предприятия, но нужно понимать, что не все, чем обладает Белпол, можно показывать сразу же. Для некоторого материала, конечно, нужно некоторое время для того, чтобы не подставить тех источников, которые передают нам эту информацию. Владимир, ну вось якраз наконт таго, што не ўся інфармацыя трапляе ў паблік, то нам, журналістам, цяжка зрабіць нейкія высновы. Магчыма, вы дапаможаце пра дынаміку вось гэтай вайсковай ваеннай супрацы. Хацелася б удакладніць гэтых прадпрыемстваў у Беларусі, которые працуюць на расійскую военную машину. Іх робіцца больш, альбо папросту ёсць пэўная колькасць, і просто вы пра іх даведваецеся, і вось паступова выкладваеце. Пашыраецца, альбо это папросту выкрываеце тое, што ёсць, і оно не пашыраецца? Это хороший вопрос, потому что здесь мы имеем такую ситуацию, при которой часть производства переориентируется на производство, скажем так, вооружения, часть производства модернизируется, а часть производства, скажем так, задействует свои, скажем так, свободные мощности для производства вооружения. Если говорить о, например, компаниях, которые помогают обходить санкции, то да, это, как правило, это частные компании, и их становится, конечно же, все больше. Што датычыцца сітуацыі, калі мы даведваемся інфармацыю пра тое, што тое ці іншае прадпрыемства дапамагае Расіі ваяваць супраць украінцаў, то гэта адна справа. Калі мы маем сутыкненне з уласным лёсам, то яно неяк адчуваецца па-іншаму. Да чаго я? Вось акурат НПА «Цэнтр», якое знаходзіцца у Менску, на Шаранговіча 19. Гэта будынак, гэта прадпрыемства, у которым я была ўнутры. У свой час у студэнцтве летам, вядома, што студэнты падрабляюць летам, і
офіс кампаніі, у которой я спрабавала папрацаваць летам як студэнтка, знаходзіўся менавіта там, на Шаранговіча 19 НПА-цэнтр. І калі б мне на той момант хтосьці сказаў, што гэтае прадпрыемства будзе садзейнічаць таму, што Расія забівае украінцаў, то я б, канешне ж, не поверила. Што вядома вам пра людзей, якія працуюць на такіх прадпрыемствах? Ці яны маюць інфармацыю пра тое, што і для каго яны робяць? Знаете, я когда-то в свое время еще до милиции тоже работал на заводе, и я прекрасно понимаю, что люди, которые стоят за станками, они абсолютно точно знают о том, что они производят и для кого они производят, и в конечном итоге куда это пойдет. Просто психология человека такова, что он считает, что ведь это не он нажимает на кнопку, это не он принимает решение, а ему конкретно нужно платить зарплаты, ему нужно содержать семью, ой, не платить зарплату, платить кредиты, ему нужно содержать семью, у него есть какие-то планы. То есть большинство людей все это прекрасно понимает, но все равно делает то, что делает. А на вашу думку, не можа быць так, што кіраўніцтва не кажа, а абаронная прамысловасць ці ёсць вайна, ці не мае, назаўсёды ёсць, і, магчыма, сапраўды не задумваюцца? Ну, вы знаете, если вот давайте с вами самый банальный пример, это предприятие «Лигмаш», которое производило швейные машинки, сейчас оно производит реактивные снаряды калибра 122 мм. Но, по-моему, здесь нет вариантов предположить то, что люди не понимают, что они делают. Плюс все-таки рабочая среда, она такова, что нет-нет, да и кто-то проговорится и объяснит, и скажет, для чего это нужно. И поэтому рабочие это все прекрасно понимают, только они стараются дистанцироваться от этого, и от этого, конечно, становится... это не очень хорошо, но, слава богу, есть те белорусы, которые предоставляют нам эту информацию, и мы можем рассказывать правду, потому что то, что мы сегодня показали, это просто небольшой, скажем так, материал, который необходимо было опубликовать сегодня. В ближайшее время вы увидите еще более, скажем так, серьезные документы, более серьезные материалы, которые еще больше покажут о том, как Беларусь на сегодняшний день сотрудничает с Россией в ВПК. Владимир, вось наконт тієї інформації, яка не трапляє у паблік, наколькі я розумію, прынамсі частка гэтай інфармацыі кладзецца ў абгрунтаванне санкцыяў у перамовах з заходнімі партнёрамі. І ўжо сёння вось у часе нашай размовы згадвалі санкцыі. Як вы ацэньваеце, ці атрымалася з дапамогаю санкцыяў хаця б прытармазіць вось гэтую ваенную машыну, неяк нашкодзіць ёй, збіць неяк тэмп, вось гэты, эфектыўнасць санкцыяў, як бы вы ацэнілі? Вы знаете, вот у нас тоже сейчас готовится определенный материал по данной теме, и мы можем сказать, что санкции в этом направлении действуют, и действуют достаточно неплохо. И действуют они не только по отношению к Беларуси, но и по отношению к России. И, увы, на сегодняшний день мы не можем публиковать эти документы, показать или рассказать по данной теме что-то более подробнее, но мы можем с уверенностью сказать, мы работаем с документами. Мы не считаемся какими-то великими, там, условно, экспертами, но мы работаем с документами, которые очень часто имеют гриф там, для служебного пользования, либо секрет. И мы видим из этих закрытых докладов, отчетов реальное положение вещей в Беларуси и реальное положение вещей на предприятиях, которые работают в рамках выполнения гособоронзаказа. Те эксперты, которые говорят и уверяют всех о том, что санкции не работают, санкции бесполезны, они отталкиваются всего лишь от официальной статистики или официальных отчетов Белстата. И это, будем говорить откровенно, это очень большая разница. Поэтому мы можем с уверенностью сказать, что да, по некоторым направлениям вообще были простои из-за введенных санкций. Именно с точки зрения, когда мы говорим про ВПК. В целом ситуация такова, что замедляются темпы производства, усложняется доставка определенного оборудования, которое критически важно для возводимых, можно сказать, с нуля производств. И санкционное давление по отношению к белорусским предприятиям нужно только усилять. Владимир, я вернуся до 20 кастрычніка 2020 года.
5 гадоў таму было абвешчана пра стварэнне аб'яднання былых сілавікоў «Байпол» на той момант. Яно называлася. Мы маем 5 гадоў дзейнасці і маем інфармацыю, што «Белпол» збірае на сваю дзейнасць 15 000 долараў. Робіцца гэта праз платформу «Байсол». Падтлумачце, што адбылося. Мне падаецца, усе беларусы задаюцца пытаннем, што ж адбылося. На самом деле произошло самое простое, это miscommunication, потому что так получилось, что журналисты «Зеркала» опубликовали то, что мы организовали сбор, которому уже на самом деле 2,5 года. Поэтому мы собираем, этому сбору уже 2,5 года, и поэтому ничего сверхъестественного в этом направлении не произошло. Ну, давайте тады, можа, ад звышнатуральнага да словаў віншавання. Все-таки ёсць чым павіншаваць і за што падзякаваць «Белполу», у вашай асобе, усім працаўнікам. Як вы самыя ацэньваеце вось гэтыя 5 гадоў вашай дзейнасці? Ці задаволеныя, ці шкадуеце пра штосьці, чаго не хапіла? Як ваша ацэнка, якую б вы самыя паставілі «Белполу»? Мы не в Беларуси, и значит оценка все равно неудовлетворительная. Безусловно, есть хорошие моменты, позитивные, положительные моменты, но также и были отрицательные моменты. Благо с теми кризисными ситуациями, которые были в нашей команде, мы справились и вышли на абсолютно новый уровень. И я думаю, что мы сможем улучшить даже тот уровень, который есть сейчас, потому что сейчас мы смотрим, конечно же, на вещи абсолютно иначе, не так, как это было 5 лет назад. Когда это все начиналось, мы думали, что это все будет, это продлится не так долго. Поэтому никто не рассматривал, что мы через 5 лет будем праздновать 5-летие. И поэтому сейчас, конечно, очень много чего изменилось. Мы стали лучше, наверное, больше понимать происходящие процессы, действуем абсолютно порой нестандартно, и оценка, в общем-то, самая главная наша оценка, почему неудовлетворительная, потому что мы не в Беларуси. Это значит, что нужно поправлять эту оценку и делать все возможное, чтобы оказаться в Беларуси. Безусловно, теперь нам противостоит не только режим, но и люди, которые лоббируют интересы режима на Западе, но от этого информации у нас не становится меньше. И в ближайшее время, как я уже говорил, мы покажем очень много важных, по нашему мнению, материалов, которые еще раз покажут, что с такими, как Лукашенко, нельзя договариваться. Это просто-напросто невозможно. Дзякуем за гэтую размову. Владимир Жыгар, прадстаўнік «Белпол», был нашим гостем. І да наступнай тэмы. Кіраўнік Нацбанку Роман Галоўчанка параіў беларусам прытрымаць долары. Хоць раней акурат заахвочваў здаваць і укладацца ў рублёвыя дэпазіты. На дадатак ён патлумачыў умацаванне рубля, якое беларусы назіраюць цягам года. Это не какая-то целенаправленная политика с учетом того, что мы привязаны к корзине валют. Большее значение имеет на нашу корзину российский рубль. Соответственно, российский рубль укрепляется к доллару. Соответственно, плавно укрепляемся и мы. У нас за этот год порядка 13-14% укрепления белорусского рубля к доллару. Зрэшты, тренд на ўмацаванне беларускага рубля мае свае мінусы для экономики Беларуси. Инфляция в Беларуси, мы знаем какая, да, то есть она не низкая, там на уровне 7% годовых, в то время как там к доллару произошло серьезное укрепление. Ну и, соответственно, вот если мы так посмотреть, то, естественно, если продажа идет в долларах США, то белорусские товары сложнее продавать. Між тым, акурат сённяшнія гандляванні на беларускай валютна-фондавай біржы скончыліся ростам долара, еўра і юаня, а вось расійскі рубель патаннеў. І ўжо цяпер з намі на сувязі Александр Кнырович, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Александр, добрый вечар. І дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Вітаем. Добрый вечер, дзякуй за запрашэнне.
Галоўченка кажа, трэба прытрымаць долары. Дарэчы, менавіта гэтую фразу Белта выкрэсліла са свайго артыкула. А чаму ён так кажа? Ну, я не ведаю. Мы разумеем, што Галоўченка нічога не разумее ў тых тэндэнцыях, якія зараз ёсць на валютным рынке. Магчыма, ён кажа, што трэба прытрымаць долары, каб прадаваемыя долары за беларускія рублі не аказвалі ціск на курс і не разбалансавалі беларускі рынок. Але я не бачыў бы за гэтым нейкіх такіх, ведаеце, доўгіх трендаў і такога глыбокага разумення Галоўченка таго, што адбываецца, болей чым разбіраецца ў гэтай тэме нашы ўсе гледачы. Таму гэта, ну, вось, прыйшоў, навучыўся чамусьці і распавядае не болей за тое. Александр, у меня есть моя такая трошку канспіралагічная версія. Магчыма, Галоўченка, які можа, у эканоміцы не разумее, але такі вельмі пазітыўна настроены чалавек, чыноўнік, у яго там і санкцыі на карысць, і гэтак далей. Можа, ён папросту спадзяецца, што даляр неўзабаве патаннее, і дзяржава можа тады яго патанней у людзей, у беларусаў скупіць папросту. Навошта пераплочваць? Ну, магчыма, ён гуляе вось такую гульню, а магчыма, Галоўченка ведае нейкі такі глыбокі інсайт ад прэзідэнта США Трампа, таму што, ну, ведаеце, мы павінны разумець, што тое, што адбылося за апошнія паўгады, вось гэта ўмацаванне беларускага рубля ў адносінах да долара, гэта не справа беларускага Нацбанка ці беларускага ўрада. Гэта цалкам вынік кіравання эканомікай США Трампам. Ён здолеў дамагчыся таго, каб долар патаннеў на 14% да еўра. І мы бачым зараз тое самае ў Беларусі. Вось гэты прыжок у адваротны бок з 3,50 до 3, гэта как бы вынік працы Трампа. Ну і падтрымаю, канешне, Анастасію Лузгіну ў тым, што паглядзіце, якія зараз цэны ў беларускіх магазинах, калі пералічыць іх на тыя самыя долары. Ну, $1.20 за кілаграм яблык, ці 40 центаў за кілаграм бульбы у восень, вось зараз у кастрычніку, такіх цэнаў ніколі не было. То бок, сённяшняе становішча гэта не моцны рубель, а вельмі танны долар, дзякуючы Трампу. То бок, магчыма, зараз беларусам не варта ўвогуле звяртаць увагі на курс, а глядзець менавіта на кошты? Ну, конечно, ведаеце, мы, гэта вельмі новая такая, новый час нейкі для беларусаў, калі у доларах у тебя ўсё вельмі добра, ты можаш паглядзець на свой заробак. Мы бачым, як сярэдні заробак у Беларусі, калі пералічыць его на долары, но ён вялікі, ён ніколі не быў такім. Але потым, калі ты прыходзіш да крамы, бачыш цэны, якія, ну, ведаеце, на некаторыя тавары зараз цэны вышэйшыя ў Беларусі, чым у Польшы. Ты разумееш, што твоего заробка хапае, ну, на меншую колькасць прадуктаў, чым хапала раней. То бок інфляцыя, у тым ліку і такая дзіўная рэч, як інфляцыя ў доларах, абганяе гэта і рост заробкаў, і вось такое ўмацаванне курсу. Таму я, конечно, прапанаваў бы ўсё ж такі немагчымую для беларусаў, але зрабіць такое намаганне і пачаць лічыць, напрыклад, у еўра, як больш стабільнай валюце. Но наконт еўра у нас, дарэчы, няма ў нашай апытанцы такого варыянту, але ёсць іншыя варыянты. Папрасілі б таксама вас адказаць, што бы вы параілі, за што бы прагаласавалі, што робіце з ашчаджэннямі, спыталі мы ў беларусаў. Вельмі паказальна, што варыянт, якія ашчаджэнні тут выжыць бы, гэта амаль 50%, 49%, і трошачкі менш, 42%, шарахаюся, панікую, купляю долары, 42%. І яшчэ 5% ўсё трымаюць у рублях і канвертуюць у крыптавалюту 3% тых, хто прагаласаваў у нас. Вы б за што прагаласавалі? То бок не шарахацца і не панікаваць, як кажа Галоўченка, не слухаюць, все роўно будуць... Ну, атрымліваецца, у адных няма ніякіх грошай, а іншыя не вераць нікому, і куды бы іх усунуць, гэтыя грошы. Александр, вы б як прагаласавалі? Ой, ну, вы ведаеце, паважаныя гледачы, паважаныя сябры, калі паглядзець на тое, што адбываецца ў беларускіх банках, то дэпазіты у беларусаў на 9 мільёнаў насельніцтва, на 4 мільёна дамовых гаспадарак, дэпазітаў толькі 1 мільён. Гэта азначае, што 3 з 4 сямей ввогуле не маюць ніякіх ашчаджэнняў у банкаў. І для іх не стаіць гэтае пытанне. Яны ў чым зарабляюць,
У тым і ў той жа месяц, ну магчыма на наступны месяц і выдаткоўваюць на патрэбныя, выключна на патрэбныя рэчы свае заробкі, і у них няма гэтага пытання, у чым ашчаджаць. Для тых же застаўшыся там чвэрці беларусаў, то, конечно, трэба, ну, я бы зноў не давяраў бы беларускаму рублю, таму што па яму інфляцыя, аб гэтым мы ўжо казалі, а вось выбірая паміж рознымі іншымі магчымасцямі ашчаджэнняў, я б, конечно, выбіраў паміж валютамі доларам ці еўра, і мы бачым, як зараз скочыць долар, і ён будзе далей скакаць, таму што Трамп сёння вводзіць пошліны, заўтра прыбірае пошліны, але калі б мы кажам усё ж такі ў доўгатэрміновай перспектыве, то, конечно, і долар, і еўра гэта ўстойлівыя валюты. Я не магу себе ўявіць, каб гульні Трампа давялі да некай стабільнага падзення долара на працягу доўгага такого часу. Таму я выбіраў паміж гэтымі двумя валютамі, ну а далей гэта ўжо такія, ведаеце, гульні, во што мы болей верыце. Я асабіста больш веру ў еўра як более стабільную эканамічную зону, якая не вось так не штурхаецца туды-сюды, но гэта ўжо асабісты выбар. Ведаеце, Александр, можа мяне гледачы закідаюць тапкамі, але я прапаную яшчэ адзін варыянт, які абапіраецца якраз на курсы. Золото расце, і там б'е папросту рэкорды. У золото варта ўкладваць, хаця хто з беларусаў масава можа гэта зрабіць, незразумела. Хацелі яшчэ спытаць пра планы на наступны год. У Беларусі ўжо чарговы год, я падкрэслю, это не першы раз такое. Бюджэт фармуецца з дэфіцытам, дэфіцыт не маленькі, 4,5 мільярды, гэта з добрым такім хвосцікам мільярд долараў США. Што гэта азначае для беларусаў? Я толькі дадам, што міністр фінансаў Юрый Селіверстаў кажа пра тое, што это невялікі дэфіцыт, гэта цытата. Як бы вы ацэнілі гэты невялікі дэфіцыт і што гэта азначае для беларусаў? Я падтрымаю міністра фінансаў і зноў адзначу, што ўсё ж такі ў фінансах у нас да апошняга часу больш-менш эканамічна адукаваныя і адказныя людзі працуюць. І таму, калі яны кажуць, што 4,5 мільярда гэта невялікі дэфіцыт, гэта сапраўды невялікі, таму што гэта толькі 1,5% ад памера нашага ВУП, а калі б Беларусь заўтра жадала вайсці ў еўрапейскі звяз, то было б патрабаванне не болей за 2% такі дэфіцыт. Таму гэты дэфіцыт у 1,5% ВУП, ён збалансаваны і ён не пагражае стабільнасці беларускай эканоміцы. Праблема, канешне, у тым, што гэта дэфіцыт уже шмат гадоў, і што ён назапашваецца, і кожны год, канешне, дзяржава павінна вырашаць, а дзе яна возьме грошы на пакрыццё гэтага дэфіцыта. Грошы есть у знешніх пазыках у России, грошы есть у беларускага насельніцтва праз банкі, грошы есть у банкаў, але гэта трэба, канешне, вырашаць. І то, што гэта падоўжваецца ўжо шмат гадоў, гэта, канешне, небяспека. Ну і, канешне, наш бюджэт, ведаеце, павінен сказаць яшчэ адну рэч, ён такі збалансаваны, але там ёсць такая вялікая будзе колькасць грошай, якія павінны пайсці на пакрыццё знешняга доўга, у першую чаргу перад Расіяй, і там, канешне, запланавана, што мы нічога не будзем аддаваць. Што мы тое, што аддадзім, тое і возьмем зноў. І вось у гэтых умовах, калі Расія кожны год падпісвае паперкі з Лукашэнкам о том, што не, даўгі вяртаць не трэба, то у нас ёсць такі больш-менш збалансаваны бюджэт. Але трэба памятаць, што мы цалкам у руках Крамля, і калі ён в этом годзе не падпіша, што ён згодны на то, каб яму Беларусь не вяртала грошы, то у нас будуць вялікія праблемы, і дэфіцыт будзе нашмат большы, чым гэтай 1,5%. І напрыканцы размовы яшчэ адно удакладненне. Прычынай дэфіцыта Юрый Селіверстаў кажа тое, што раней былі сродкі міжнародных арганізацыяў, напрыклад, рамантавалі дарогі, цяпер гэтага няма. Наколькі гэта можна ацаніць, вот этот недахоп, который мае зараз Беларусь, калі ўжо няма заходняга фінансавання праграмаў?
Ну, ведаеце, калі дзяржпрапаганда кажа аб тым, што беларуская дэмакратычная супольнасць, у тым ліку СМІ фінансуюцца з замежных крыніц, яна, канешне, і называе нейкія лічбы, там 300 мільёнаў за некалькі гадоў, яна забывае, што ўсе мінулыя гады, ну, канешне, сотні мільёнаў долараў ці еўра вылучаліся міжнароднымі структурамі на падтрымку менавіта дзяржаўных праграм у Беларусі. Гэта былі не толькі дарогі, ремонт дарог, гэта было абсталяванне межы, гэта было шмат чаго зроблена і ў беларускіх бальніцах, і ў іншых напрамках па сацыяльнай сферы. Таму, канешне, гэтыя даходы выпалі. Канешне, беларускі бюджэт так трохі схуднеў з гэтай нагоды, але ну, на што павінен быў разлічваць міністр фінансаў ці сам Лукашенко, калі ён удзельнічае ў вайне і, собственно говоря, займаецца рэпрэсіямі супраць беларусаў. Таму, канешне, дакладныя лічбы яны выміраюцца ў сотнях мільёнах штогод, гэта было бы некалькі адсоткаў беларускага бюджэта. І, канешне, калі б гэтыя грошы зараз былі ў беларускім бюджэце, то, магчыма, ён быў бы прафіцытным, магчыма, ён не быў бы дэфіцытным. Але што тут трэба адзначыць? Ведаеце, калі мы кажам дэфіцытны, прафіцытны, ну, мы павінны памятаць о том, што беларускі бюджэт вельмі і вельмі, ну, бедны, што ў Польшы вылучаецца на медыцыну ў 3-4 раза больш сродкаў у разліку на аднаго чалавека, чым у Беларусі. І толькі ў гэтых умовах у нас збалансаваны бюджэт. Калі б мы все ж таки параўналі беларускі бюджэт з літоўскім ці ў польскім, пабачылі бы вялікую розніцу ў разліку на тыя самыя паслугі дзяржаўныя на аднаго чалавека. Спадар Александр, дзякуй за гэтую размову. Александр Кнырович, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце, быў нашым госцем. У Люксембургу сустракаюцца міністры замежных справаў краінаў чальцоў еўразвязу. Асноўная тэма – вайна ва ўкраіне і далейшая дапамога Кіеву. Перад пачаткам афіцыйнай часткі еўрапейскія дыпламаты выслухалі прадстаўнікоў беларускай дэмакратыі Святлану Ціханаўскую і ейнага дарадцу Франка Вячорку. Падрабязнасці ў нашага карэспандэнта Алеся Сіліча. Больш за 63 мільярды еўраў на ўзбраенне і рыхтаванне украінскай арміі ўжо выдаткаваў еўразвяз. А з пачатку вайны праз агульнаеўрапейскую місію падрыхтавана больш за 80 000 украінскіх вайскоўцаў. Еўразвяз працягвае абмяркоўваць далейшае падтрыманне ўкраіны. За апошнюю 1000 дзён Расія здолела заваяваць толькі 1% тэрыторыі ўкраіны. Яе эканоміка вельмі хутка дэградуе пад ціскам дэфіцыту рэсурсаў, што Расія выкарыстоўвае для падсілкоўвання вайны ва ўкраіне. Пад ціскам украінскіх удараў па энергетычнай інфраструктуры, якія ўжо знішчылі амаль 1/5 частку расійскіх нафтаперапрацоўчых заводаў. І пад ціскам санкцыяў, пад якія Владзімір Пуцін ставіць свой уласны народ. Такім чынам час гуляе супраць Расіі. Францыя, Нямецчына і Польшча заклікаюць паскорыць пастаўкі зброі і ўзмацніць эканамічны ціск на Крэмль. Аўстрыя падкрэслівае важнасць адзінай пазіцыі ўсіх краінаў чальцоў еўразвязу. Еўропе патрэбнае адзінства. Гэта нашая мэта і прычына, чаму мы паказваем салідарнасць з усімі партнёрамі ў еўрапейскім звязе. Нас перадусім хвалюе тое, каб з аднаго боку абараніць аўстрыйскія кампаніі і забяспечыць ім выразныя прававыя рамкі, каб яны дакладна разумелі, як працаваць ва ўмовах санкцыяў, а з другога, каб не выйшла так, што мы фінансуем Украіну, а расійскія алігархі тым часам працягваюць катацца на сваіх яхтах. Сярод тэмаў саміту не толькі вайна. Перад пачаткам пленарнага паседжання міністры сустрэліся са Святланай Ціханаўскай. Беларусь, якая дэ-факта застаецца сёння пад кантролем Масквы, гучыць як асобная, але неадрыўная частка пытання еўрапейскай бяспекі. Кожная сустрэча з міністрамі замежных спраў не толькі еўразвязу, а таксама іншых краін гэта добрая магчымасць нагадаць пра Беларусь, данесці той пасыл, што нельга забывацца пра Беларусь, што Беларусь гэта не толькі краіна паміж Расіяй і Захадам, але частка еўрапейскай сям'і, і беларусы ў 2020 годзе зрабілі свой выбар і мара пра дэмакратыю беларусаў. Гэта таксама пытанне бяспекі ўсяго рэгіёну. Праблемы палітвязняў, рэпрэсіяў і магчымасці ў больш-менш агляднай будучыні лёгкага выезду беларусаў за мяжу не выпадаюць з увагі еўрапейскіх палітыкаў. На думку дарадцы Святланы Ціханаўскай Франка Вячоркі, сёння ўжо амаль ніхто ў Еўропе не верыць у праўдзівасць абяцанак цацанак Лукашэнкі, а таксама ў магчымасць вяртання да старога фармату стасункаў з ім.
Тое, што Лукашенко не хоча дэмакратычных пераменаў, гэта не сакрэт. Яму трэба расійскія субсідыі, лаяльнае грамадства, і калі тэрор яму ў гэтым дапамагае, ён будзе яго працягваць. І еўрапейскія лідары не маюць наіўнасці. З нашых размоваў у мяне склалася адчуванне, што ўсе выдатна разумеюць, што вяртання да бізнеса з южбала, як было раней, з Лукашенкам ужо не адбудзецца. І на заканчэнні сённяшняга саміту міністры замежных справаў абмеркавалі сітуацыю ў Грузіі, Малдове і Судане. А ўжо ў самым канцы, як пазначана ў плане, цытую, напад рэжыму Лукашэнкі на еўрапейскі гуманітарны універсітэт. Пра вынікі гэтага відавочна цікавага беларусам абмеркавання мы даведаемся, хутчэй за ўсё, крыху пазней. Алексій Белсад, Люксембург. Ну што ж, а цяпер агляд жыцця беларускіх рэгіёнаў, якія мы робім супольна з выданнем БГ Медыя. Вот глядзіце, пракуратура Лёзнінскага району правяла праверку таго, як у сельскай мясцовасці забяспечваюць захаванасць і выкарыстанне жыллёвага фонду. Як выявілася, у шэрагу населеных пунктаў дамы маюць аварыйны стан. Тэрыторыі захламленыя, а парадку ніхто не наводзіць. Акрамя таго, маладых спецыялістаў не забяспечваюць жытлом. Ну і асабліва паказальны адзін выпадак. У аднакватэрным доме, падзеленым на 3 пакоі, жывуць адразу 3 маладых спецыялістаў, сярод якіх дзяўчына. Фактычна жытло выкарыстоўваецца як інтэрнат, але дакументы на яго эксплуатацыю ў такой якасці адсутнічаюць, а дамовы найму з жыхарамі не падпісаны. У каментарах пад відэа, размешчаным у тыктоку, выданне «Віцебскія навіны», каментатары пішуць, што гэта сістэмная праблема. Іншы карыстальнік тыктоку апублікаваў відэа, знятае пад Наваградкам. На кадрах відаць, што на прасёлкавай дарозе проста ў лужыне рассыпаная бульба. Мужчына, які запісаў ролік, задаецца пытаннем, што ж цяпер рабіць? Ці можна праехаць па бульбе? Што менавіта адбылося, да канца не зразумела. Верагодна, агародніну выпадкова рассыпаў цяжкавік, што ехаў па дарозе. Зрэшты, у новым роліку мужчына паказаў, што бульбу ўжо прыбралі, а дарогу засыпалі і выраўнялі. Ён назваў гэта магіяй тыктоку. Прывезлі нейкі пясок, на граві не падобна, але ж ужо лепш, чым нічога. Трэба аддаць належнае. Парад вялікай перамогі ў гомельскім цырку, і гэта не жарт. Адмысловы вайскова-патрыятычны спектакль прывезе ў Гомель расійскі дзяржцырк. Сцэны фронтавога жыцця пакажуць з дапамогаю матацыклу «Урал М-72» ды самалёту У-2. Абяцаюць выступы дрэсіраваных мядзведзяў і марскіх львоў. Нягледзячы на шырокую рэкламу, жыхары гораду пакуль не спяшаюцца купляць квіткі на гэтае шоу. На першы дзень паказу амаль усе месцы вольныя. Внимание, внимание! Гомельский цирк объявляет парад Великой Победы. С 25 октября грандиозный цирковой спектакль. Не пропустите! Ну а цяпер да сапраўднага мастацтва. Пляцоўка і трыбуна для галасоў беларускіх рэжысёрак і рэжысёраў. Фестываль «Паўночнае ззянне» пройдзе з 3 да 23 лістапада. Беларускі конкурс уключае 9 фільмаў, большасць з іх малабюджэтная карціна. Аднак, на думку арганізатараў фестывалю, надзвычай сумленныя праекты, звернутыя да гледача. Ну і гэта поўнаметражныя, кароткаметражныя фільмы, гульнявыя і анімацыйныя, сацыяльныя і камедыйныя. Іх традыцыйна будуць ацэньваць міжнароднае журы. Сёлета ў яго складзе польска-беларуская сцэнарыстка і рэжысёрка Мара Тамковіч, а таксама мастацкая кіраўніца кінафестывалю Менте Лёкале, кінаэкспертка і кансультантка Лезна Пасанен. І ўжо цяпер з намі на сувязі Вольга Чайкоўская, прадзюсарка, рэжысёрка, заснавальніца і дырэктарка кінафестывалю «Паўночнае ззянне». Спадарыня Вольга, добры вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Вітаем. Добрый вечар. Пачнем з лозунгу. Лозунг «Паўночнага ззяння» 2025. Ён гучыць проста. Мы проста дзеці. Заўсёды цікава, як выбіраецца гэты лозунг. Ну, гэта заўжды, скажем так, нейкая збег абставінаў і нейкая рэфлексія на рэчаіснасць мая асабістая і нашай ўсёй каманды. І неяк так адбываецца, што
што гэта зручна з тым, што навокал людзі адчуваюць. Мы вельмі стаміліся, можа быць, ужо ад нейкіх такіх гучных лозунгаў, ваяўнічых лозунгаў, палітычных лозунгаў. 5 гадоў прайшло з 2020 году, калі ўсе гэтыя 5 гадоў мы актыўна рэфлексавалі на тое, што адбылося ў 2020 годзе, і некаторыя нашыя слоганы гэта таксама адлюстроўвалі. А сёлета так склалася, што я сама стала мамай, у мяне зараз хлопчыку 5 месяцаў. І у цэлым камандзе такі настрой, што часам хочацца трошку дыстанцыравацца ад, можа быць, нейкіх такіх вострых палітычных дэбатаў, хаця гэта не значыць апалітычны зусім. І таму такая вось алюзія на Паці Сміт, Just Kids і на НРМ, таксама проста дзеці, такі сёлета слоган. Вільня, Варшава, Талін – гэта гарады, дзе паўночнае зянне пройдзе, але можна будзе таксама далучыцца і офлайн. Ну і 9 карцін. Абразкі мы можам ужо цяпер падглядзець, можна таксама пазнаёміцца на сайце паўночнага зяння. На што звярнуць увагу? Ну, конечно, не на ўсё, на самай справе 9 карцін, і ніводная з іх не паўнаметражная, таму можна абсалютна спакойна ўсё перагледзець. Вось, на жаль, не ўсе фільмы... Адна все-таки карціна паўнаметражная, гэта фільм Юрыя Семашка «Лебедзіная песня» Фёдора Озерова, якая атрымала сусветную прэм'еру ў Берліне сёлета. Але на самай справе... Прабачце, мяне перабіваюць тут. Але на самай справе мы яе паказваем толькі ў офлайне. Мы не паказваем яе ў онлайне, і некаторыя фільмы мы паказваем толькі ў офлайне, то бок у Вільні, ці ў Таліне, ці ў Варшаве. Вось, і, канешне, варта звярнуць увагу на новыя два фільмы Андрэя Кашперскага. Гэта кароткаметражны фільм «Суд мёртвых» і «Свінгеры». Нейкае такое жанравае кіно у стылі Квенціна Тарантіна, я бы так сказала. Мне вельмі цікава і падабаецца, куды Андрэй развіваецца як рэжысёр. Ёсць фільмы, якія анімацыйныя фільмы, напрыклад, вот фільм «Перадачка» Веры Шыш, які у вас, я бачу, што вы ўзялі як застаўку да сённяшняга выпуску. І гэта фільм пра перадачкі палітвязням, пра які мы ўсе з вамі ведаем. Вось, і гэта беларуская аўтарка, якая вучыцца ў кінашколе, ў школе мастацтва ў Даніі. І такіх фільмаў у нас некалькі, то бок беларусы, якія вучацца ў розных кінашколах свету, у польскіх тым ліку некаторыя, іх фільмы патрапілі ў праграмы, у конкурснай ці пазаконкурснай праграмы паўночнага зяння сёлета. Абавязкова варта звярнуць увагу. У цэлым я бы хацела сказаць, што зноў-такі адыходзяць аўтары ад вось гэтых рэфлексій адносна 2020 года, і ў конкурснай праграме у нас прадстаўлены толькі гульнявыя фільмы, і яны толькі ўскосна тычацца вось такіх вось падзей ад жніўня 2020 года. Ольга, але все одно нават вось эта перадача палітвязням все одно не адпускае вось гэтая тэма палітыкі, рэпрэсію. Па сутнасці, гэта рэха усяго таго ж 2020 года. Між тым, мне вось вельмі спадабалася гэта метафора наконт дзяцей. Магчыма, яшчэ дзеці, выбар дзяцей як метафора яшчэ і тлумачыць, што нават у часе вайны, нават у часе дыктатуры у дзяцей ёсць сваё дзяцінства, якое оно ідзе сваёй хадою, это не пра палітыку, гэта па-над межамі, нейкія іншыя тэмы. Ці можна гаварыць пра тое, што ў беларускім кіно, вось калі рэфлексія 2020 года адыходзіць ужо на другі план, ці з'яўляюцца новыя тэмы? Калі з'яўляюцца, то гэта якія? Магчыма, гэта эміграцыя, магчыма, гэта досвед жыцця ў іншых краінах, новыя фарматы, новыя вось гэтыя спробы. Што новага з'яўляецца? Ну, вот некалькі фільмаў акурат у конкурснай праграме, прысвечаныя тэмам эміграцыі і
жыцця ў эміграцыі. Вось, напрыклад, ёсць такая стужка з цікавай назвай «Заўтра вы мяне тут не ўбачыце». Гэта акурат такі кароткі фільм пра бюракратыю, з якой беларусы сутыкаюцца ў эміграцыі, пра то, як складана застацца ў той ці іншай краіне, калі ты беларус ці беларуска, і, можа быць, вы мяне тут больш не ўбачыце, калі я не атрымаю дакументы, умоўна кажучы. Вось гэта, конечно, все набалелыя тэмы адлюстроўваюцца. Гэта вы таксама слушна так падумалі ў гэтым накірунку, так і ёсць. І, канешне, напрыклад, тая самая карціна «Лебедзіная песня» Фёдора Озерова, Юрыя Сямашкі, так, яна ж таксама, ну, яна вельмі такая ўскосна-палітычная, і сам Юрый, ён пра гэта, ну, гаварыць увогуле не любіць і не гаворыць, вось, але яна такая трошку апакаліптычна, іранічная адносна ўсяго, што адбываецца, і, можа быць, ну, пра тое, што вот ці сапраўды мы ўплываем на тыя падзеі, у якіх мы існуем, як мы на іх уплываем і так далей. Ён так вельмі па-аўтарску у добрым сэнсе звысока глядзіць на то, што адбываецца сёння там у той ж Беларусі і ў цэлым у свеце, нават менавіта гэтай палітычнай падзеі. Вось, ёсць фільм нават, які разважае беларуска, якая вучыцца ў чэшскай кінашколе ў ФАМу. Яна зрабіла фільм пра галоўную гераіню з Расіі, у якой ёсць сяброўка ва ўкраіне, і пра вось гэты іх канфлікт стасункаў сяброўскіх і крызіс сяброўскіх стасункаў, калі пачалася вайна. То бок вось гэты все тэмы, яны все роўна мы круцімся прыблізна вакол адных і тых жа тэмаў. Засталося дачакацца праз 2 тыдні, калі пачнецца фестываль, і, натуральна, запрашаем, каб нашыя гледачы далучыліся. Дзякую за гэтую размову. Вольга Чайкоўская, прадзюсарка, рэжысёрка, заснавальніца і дырэктарка кінафестывалю «Паўночнае ззянне» была з намі на сувязі. Ну і на гэтым у нас усе тэмы. Акрамя падсумавання, вот вельмі паказальнае падсумаванне, якія ашчаджэнні тут выжыць бы. 57% прагаласавала, 36% шарахаюся, панікую, купляю даляры. Вось і ўся эканамічная, прынамсі, карціна ў Беларусі вымалёўваецца. Дзякуй, спадарства, вам за гэтыя галасы. Дзякуем таксама за ўвагу, за каментары і ўпадабанні. Для вас працавалі Валера Руселек і наша цудоўная Анастасія Русецкая. Да хуткай сустрэчы. Всяго добрага.